Вітаю ўсіх. Правяраю яшчэ гук. Падаецца, у нас усё на месцы. Так, мы паехалі, мы ў парадку. Вітанкі ўсім, добры дзень. Добры дзень, вітаю ўсіх. Сёння ў нас я зараз, нешта. Мне падаецца, мікрафон у мяне далёка. Можа, так лепей будзе. Дык вось, у нас сёння Death Stranding 2, вы, можа, ўжо здагадаліся па сэму, які у... Ну, это ж відавочна, правильно? Вось. Мы падышлі да ўсходняй частцы Аўстраліі. Дашлі мы раней, але толькі зараз мы падключылі горад, які знаходзіцца ва ўсходняй частцы. І зараз пытанне, што мы будзем рабіць. Вось. Самае галоўнае пытанне, таму што мы, па сутнасці, гульня нічога зараз не падказвае, што з намі будзе адбывацца. Яна звычайна больш відавочная, тыпу, о, зараз ты будзеш займацца хернёй. Пачакайце-ка. Вось, нешта пракашаўся раптоўна. Дык вось, гульня часта кажа, вось зараз ты будзеш, напрыклад, як з гэтым падключэннем горада, яна такая, ну, карацей табе падключыць самую дальнюю частку Аўстраліі, схадзі туды і груз дастаў. І гэта, па сутнасці, місія якраз такі на прям прамую дастаўку, то бок нічога больш акрамя дастаўкі самой тут не будзе, проста займайся гэтым. І як бы ўсё нармальна, ўсё лагічна, ніякай праблемы. Так, гэта ўсё масток будзе там, я па знаках магу здагадацца. І тады месца маёй дарогі будзе вось тут. Ось. Файна было бы зараз дабудаваць хаця бы да горада. Вітаю, Аргана. Файна было бы дабудаваць, можа быць, манарэйку да гэтага горада, як дадатковы такі транспарт, каб пераганяць рэсурсы ў вялікай колькасці. Але гэта настолькі не абавязкова. Вось. Зданне вамбату прыходзіла? Не, ў сне, у маіх снах толькі. Больш нідзе не з'яўляліся. Мы назаўсёды запомнім гэтага вамбату. Ось. Мы хацелася б дабудаваць, але гэта ўжо не абавязкова. Глядзіце, я пабудаваў, па сутнасці, для сябе, я пабудаваў самыя вось ключавыя моманты, так? Дарога далёка да рудніка, амаль поўнасцю яна будзе скончаная, там засталося смешная колькасць керамікі. І, па сутнасці, я тут магу гэта ўсё праязджаць, і галоўная вось гэтая развілка, і праязджаць вось сюды. Тут ужо я сам сабе масток пабудаваў, вось у гэтым месцы, дарэчы. І з гэтага мастка я змагу падарожнічаць пры жаданні спакойненька дабірацца да горада. Ось. Так што паглядзім яшчэ. У прынцыпе, так, мне падаецца, гэта вельмі камфортна, я як бы сабе зрабіў сітуацыю, мне няма неабходнасці прям вострай, таму што дагэтуль я, з таго, што я падзабіваў і нічога не рабіў, яно было ускладнялася, я сам сабе задачу вельмі ускладняў. Ось. І тое, мне падаецца, зараз я даволі так заранее ўсё сабе палепшыў. Так што, так, Магеллан нельга зараз перасоўваць, таму у нас не будзе ніякага Магеллана. Дзеючы Магеллан — гэта наш карабель, які пералятае з месца на месца, і ён захрас у смале. Але калі дакладна смала зараз неспакойная, адбыўся браматрус, і штосьці перашкаджае. Я вось не ведаю, зараз у нас можа будзе бойка якая, альбо што-небудзь яшчэ. Але тым не менш. Сам лепей няхай сходзіць, адпачне. Сам выйшаў з хабу? Не, я не выходзіў з хабу. Літаральна мы паразмаўлялі, і ўсё, і на гэтым скончылася. Вітаю, Пурвай. Нарэшце. Нарэшце самому падшануць хоць трошкі, то я ганяў. Толькі часам мы будавалі што-небудзь. Проста вось бясконцае будаўніцтва нейкае было. Так. Давайте зараз мы здыму сабе капялюшык. Пакіну сам без капялюшка, бо калі будзе сюжэтнае нешта, то халера яго ведае, што там. А чаму кастамізацыя ўсё яшчэ засталася? У мяне ж усё... новыя акуляры, так. Я яшчэ падумаў, можа быць, нават сабе іх узяць. Ну ладно, не буду. А раптам хіксы мы без вушак. Я наадварот жадаю для сюжэтнага моманта неяк пакінуць больш сур'ёзнасці.
У мяне так неяк хочацца зрабіць. Кампаненты. Па сутнасці, ўсё, што я нашу, яно ўжо і так самае высокае. Дадатковыя батарэйкі ёсць. Ну вось новая батарэйка трэцяя. Ну, такое. Я, можа быць, зараз зняў бы, дарэчы, антыгравітацыйныя вось гэтыя штукі. Яны спажываюць хіралій, па-мойму, для сваёй працы, так? Так. А можна... Ладно, не, яны не спажываюць. Просто вага заплечніка падае. Мне просто падаецца, яны там дадаюць там смешнае нешта па 2, па 4. Па сутнасці ўжо гэта не важна. Мне экзаскелет дае 120, то бок гэта штука для такога. Я, можа быць, лепей на сонечную вось батарэйку замяніў бы, альбо яшчэ што-небудзь, ну, прям здаравенную, можа, батарэйку прычапіў. Што-небудзь такое, карацей. Я могу просто зняць тады. Давайте просто поздымаем іх, і я потом павырашаю. Так. Блин. Так. У гэтым месцы скончыцца хералій з тым, што я раблю. Не, давайте гэта зробім, калі мы будзем на паверхні. Зараз просто патусім у сваіх пакоях. У сваім пакоі. Торбочку для крыві. У нас ёсць utility pouch, гэта якраз кіто, куды торбачка дадатковая, у якую можна паскладваць рознага. Вось, яна у нас як бы ёсць. Так. Новый криптобиот мы там подъели. Ну что, Долман, есть что распавесці? Ну, в прынцыпе, з торбачкамі для крыві, мне падаецца, мы настолькі даўно не змагаліся, што мне падаецца, моя зараз тое, якая упакаваная, гэта больш чым комфортна. Але, можа быць, усё ж такі utility штуку гэтую. Якая справа? По-моему, у utility ідуць гранаты. Не, гранаты ідуць якраз такі гранатную, так. Сходи-ка ў душ. У utility якраз такія пакеты з крывёю. Зараз паглядзім. Гэта просто прасцей рабіць, калі ты на паверхні, ну, то бок, не ў сваім пакоі. Таму што я жадаю, тут хіралія сабралося ў гэтым горадзе, і я бы забраў просто хіралій, а то мне разбурэнне гэтых антыграваў, яны зламаюцца. Ну, тыпу, яны просто нікуды хіралій пойдзе. Альбо ён да Сэма пойдзе, я спадзяюся. Можа быць, гульня гэта разлічыла, таму што ў першай частцы я памятаю, што не. Калі ты нешта губляеш з рэсурсаў, то яно прям губляецца. Гульня па жорсткам. Ой, блин, не то я націснуў. Добра, што цяпер заплечнік можна мяняць не толькі ў пакоі. Так, дзякую, гульня. Насамрэч, вось як такіх мелкіх момантаў, менюшек, вось гэта ўсё лагістыка гульца, яна стала прасцей, таму што карыстацца было асабіста ў самым пачатку, калі Death Stranding першы выйшаў, гэта было, ну, як бы магчыма, просто што трэба было памятаць, што і дзе знаходзіцца. Вось, таму што ты, ну, як бы, у цябе быў, па сутнасці, толькі доступ да кожнай рэчы амаль праз адну кропку, і ты павінен быў выконваць гэты шлях. І ты выконваў яго шмат. Гіганцкую колькасць разоў. Напрыклад, той жа кіраўніцтва сваім грузам, ну, вось гэтае. Я чаму левую менюшку забываюся карыстаць, вось гэтае, аўтаразмеркаванне хуткае. Таму што не было ў яго. І для таго, каб яму скарыстацца, гэта было, трэба зрабіць вось гэта наступны набор дзеянняў. Я яго ўжо запомніў. Вось тут аўтаразмярковаеш і вяртаешся назад. Гэта ўжо проста звычка. Вітаю, Тэнчык. Але ўжо гэта не актуальна, таму і добра. Так, гэта груз для Westford Note 3 з 4. Цікава. Давайте гэта ўсё аддадзім іншым на дастаўку, таму што я гэта проста па дарозе падабраў. Так, я зараз кастамізацыя нашага заплечніка. Хіральныя гэтыя антыгравы мы... Так, дакладна, я збіраўся адсюль забраць поўнасцю ўвесь хіралій.
Таму што яго тут шмат і ён амаль на мяжы. Я калі антыгравы гэтыя пачну збіраць, то яны проста нікуды пайдуць. Галоўнае не аўтаразмяркоўваць піцу. Так. Угу. Ну, для піцы ты, звычайна, прям рыхтуешся. Дастава выключна свая. Але піцу, я памятаю, я дастаўляў на транспарце розным. То бок яно было прям разлічана, што я буду дастаўляць яе. Так, гранаты. Антыгравы. І вось антыгравы. Гэтыя ўсе антыгравы мы прыбіраем. У матэрыялы. Далей. Мы можам узяць сабе... Я сказаў, я нешта сабе прыглядзеў, так? Мы можам месца для utility, гэта для крыві, вось яго з сабой узяць. Альбо што-небудзь такое новенькае, чаго мы не бралі. Аўтаматычнае вось гэта падняцце. Не тое, каб я планаваў паміраць. Сонечная панель, зноў жа, і па электрычнасці, падаецца, не такая праблема. Я бы, можа быць, нават проста батарэйку бы ўзяў. Але батарэйка шмат месца займае. Прям гіганцкую колькасць нейкую. Калі мы возьмем батарэйку, я, ў прынцыпе, нават магу ўпіхнуць батарэйку, калі па ахвярую, можа быць, гэтай самай. Не, мне падаецца, я нават магу проста ўставіць сваю батарэйку з тым, што мне ёсць, проста размеркаваць. Пытанне, ці патрэбна мне гэтая батарэйка? Я не тое, каб... Ну, ў прынцыпе, будзе новы экзаскелет. Трэба думаць. Давайте ведаць, што мы ў першую чаргу зробім зараз новы экзаскелет. Вось, бока экзаскелет. І яго мы актыўным зробім. Перапрацую стары. Баявыя экзаскелеты перапрацую. Спецыяльныя сплавы у нас нават у машыне заваляліся. Давайте сюды ўсё, няхай адпраўляецца ў горад. У горадзе, дарэчы, і пакуль сувязі нармальна не развіта, і ў яго не той, каб шмат можна захоўваць. У параўнанні з тым горадам, з якога мы з'ехалі, гэта прям жарт. Не аб чым. Так, з новым... І новы проста пытанне, калі ён будзе выкарыстоўваць. Ну, і колькі ён будзе выкарыстоўваць электрычнасці, калі мне спатрэбіцца. Але, наколькі я памятаю, у першай частцы мне падавалася, экзаскелеты выкарыстоўвалі электрычнасць заўсёды. Проста, што, ну, калі ты ходзіш, зразумела. Але больш, калі ты бегаеш. Тут такое адчуванне, што калі ты ходзіш, экзаскелеты амаль нічога не выкарыстоўваюць. Батарэйка проста шмат месца займае, не чытаю браць. Давайте просто для крыві зробім. Гэта самы нейтральны такі варыянт. Далей. І застаецца яшчэ одно вось месца. Батарэйка туды не ўлезе. Так. Можа быць нешта мелкае. Гранат у нас і так падаецца нармальна. Міні-дадатковая батарэйка. Давайте вось міні-батарэйку сюды ўпіхнем і яшчэ одно месца для гранат. Просто з гранатамі, калі бойка пачынаецца, то лепей мець шмат. Прям шмат. Ну, ўсё, падаецца нармальным. Іншыя портары нешта нам тут прапануюць, не? Блин, тут шмат. Хацелася б, канешне, яшчэ сувязі папаляпшаць, але я думаю, давайте, мы даволі доўга, у нас там 2 стрымы, мы, можа быць, будавалі гэтыя дарогі. Я зараз вас не буду гэта самае атрымаць толькі для гэтых падарожжаў. Будзем рэальна сюжэт рабіць. Так, колькі мы... Я не пабачыў, колькі мы пераносім. Так.
Аўтаразмеркаванне гэта не тое. А, і дарэчы, вось гэты экзаскелет дазваляе нарэшце зноў чакаць момант. Каток тут просто цэлую раніцу Люцык не супакойваецца. Яго носіць просто жесть, я вам скажу, даўно так не насіла. Ён прям не супакойваецца. Абсалютна, ён просто яго ўжо раніцу я пабегу, жонка пабегала і з ім пагуляліся, а мы кожную раніцу з катамі гуляемся. Энергія звычайна яна зыходзіць з ката, ён звычайна альбо не жадае гуляцца, альбо стамляецца, альбо што-небудзь. А зараз у яго энергіі просто нейкая гіганцкая просто хлешча з усяго, яго носіць, ён залазіць паўсюль. І ўсё роўно не атрымліваецца стаміць ката ніяк. Так. Я хацеў паглядзець, колькі ў нас канкрэтна мы можам перанасіць зараз. 273 наша мяжа. Прям крайняя мяжа. Гэта вельмі шмат. Па сутнасці, да 200, і там яшчэ крыху, і потым ужо ідзе крайняя мяжа. Ну, добра, гэта прям... Дзякуючы яшчэ таму, што на гэтым экзаскелеце можна грузы на ногі падчапляць, гэта наш цэнтр вагі больш балансуе лепей. І гэта вельмі важна, гэта значна лепей для стэлса, таму што падчас стэлса гэта значыць, што мы можам больш рэчаў пераносіць падчас стэлса. Таму што ён адпраўляецца не ў заплечнік, які заўважны, а на самім сэмі будзе, і гэта будзе менш бачна. Так. А галоўны квест, ён што? Ён просто на выхадзе, так? Не падабаецца мне квест на выхадзе. Давайте я возьму зброю понараблю. Розных гранат нараблю, вось гэтага ўсяго. Мне машинган другого ўзроўня прапанавалі. Давайте яго зробім. Раз. Давайте гэтую вінтоўку. Міны не патрэбныя. Гранаты, я сказаў, так? Крывавыя гранаты, цэлы набор пажадана. Ой, так, штук. Ну, 2 пакета давайте. Там будем вырашаць, калі што. І... Стан граната, яны даволі эфектыўныя таксама. Вось, усё. Ты ўсё? Ідзеш са мною? Цэлы набор зброі просто на спіне. Нічога больш. Мне боса я могу так спакойна вынесці з тым, што мне ёсць. Мне нават не прыйдзецца падбіраць нічога з зямлі. 100% босс. Альбо нават военная зона. Бачите? Аномалия со смолой зноў. Дайте-ка я. Оп. Решотики буду робить. А у меня ж все упаде, мне ж, по сути, все, что я раздрукаваў, яно туды не отправится со мной, правильно? У папярэдні раз мы былі як на карнавале нейкім. Гэта шпіталь? Гэта шпіталь.
М. А чаму яго як па тыпу як вязня прывезлі на лодцы? А. Мы ўсё яшчэ ні халеры не ведаем, што за ён. Я забыўся, што я не змяніў усё ж такі капялюшык свой. Ну, прыйдзецца ўсё гэта глядзець за гэтым капялюшкам. Вы бачыце, я хацеў сур'ёзнага моманту, але капялюшак, канешне. Seems we're back in Nirvana, or whatever you care to call this riddle of a place. Вельмі незразумелае месца. Ён быццам бы... А, я ж магу Не, я ж магу ў любы момант капялюшак змяніць, правильно? Так, мне падаецца, знешні выгляд можна ў любы момант змяніць. Так, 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 ёсць. Зараз мы зменім, проста яно не вельмі трапна да моманту. Пакінь... Не-не-не, давайте... Трошки сур'ёзнічаць. Давайте трошки сур'ёзней, у нас сюжэт. У нас тут нейкі незразумелы момант. Добра. Гэта машына. Ну, я не разумею. Strange. I feel as though my body's become Быццам бы lighter. пад вадою, але можам дыхаць тут. Thinking what I'm thinking, Sam? You might be able to jump much further than usual. Угу. Можна высока скокаць. Як у экспедыцыі. Так, падобна. Шпіталь. Галоўны шпіталь. І вось ён, тыпу, таксама знаходзіцца гэты чэл тут. А што калі я не пайду праз уваход, а пайду праз верх? Не, тут няма нічога, не? Сакрэтачкі якой? Цікаво. Вельмі незвычайны бераг. Вельмі незвычайны бераг. Усё яшчэ не зразумела. Шпіталь, ладно. Оу, праплыла. Гэта самае. Ён перавозіў жанчын, як мы зразумелі, так? Ён пра груз там казаў. Вось, ён хутчэй за ўсё гэтых, ну, жанчын з'яўляўся адным з тых, хто перавозіў якраз такі кантрабандай. Перавозіў кантрабандай жанчын, з якіх потым рабілі цяжарных жанчын, з якіх потым ужо рабілі бридж мам. Па сутнасці забівалі іх, калі ўжо так. І таму шпіталь хутчэй за ўсё. Так. Вау. Я магу нейкі скриншотик клёвы зрабіць. Блин, можна... Я просто хацеў бы зрабіць так, каб гэта самае... Каб, калі я падзяліўся гэтым, гэта не выглядала як спойлер. Прям, ну, просто не было зразумела кантэкст. Я просто скриншотики раблю, так, я іх у соцсетках укладываю, але у той жа момант... Не хочется як бы спойлерыць людям. Яны там сабе у соцсетках просто сядзяць, нікога не кранаюць, правильно? І тут бац, спойлер.
А где кто? Кого ты отношаешь? Я ж там нікого не бачу. Я, може, сляпы? А, зверху. Зауважив. Я не туди глядів. Мені корисні просто ось тут істі. І знизу. Так, давайте гранати подрихтуємо. Яны у гэтай ситуації будуть корисней. Де яны? Ось вони. Только не глядя назад, а? Проходите мимо. О, чел. Ты же не справа пойдешь. Не проходь справа. И они так и застанут стоять, так? Блин. Так. Так. Яны не зразумелі, дзе я. То бок два заўважыла, і я адразу вынес іх. Так, ціхая. Той чел думае, што я дзесьці тут, там. Аглядаецца. Проблема в том, что мой бок глядять. Оу. Оп. Шукаю мяне. Добре, ён там заўважыў, калі я пералазіў. Але ўжо позна. Як яны не заўважаюць? Ну, давайте так. Ёсць пэўныя штукі, якія робяцца як інтэрфейс, па сутнасці, так? Ну, ёсць... У стэлсе, ну, калі вы гуляеце ў стэлс, трэба прыняць адну умоўнасць. У стэлсе будзе элемент інтэрфейса. Оп, як я яму галаву адстраліў. О, блин, ён без галавы нармальна сябе адчувае. Отчепися. Ён нават палае там. Не халерена адбітая. У гэтых самых. У стэлсах заўсёды ёсць элементы інтэрфейса, якія зроблены, калі яны не ад першага твару, дарэчы. На персонажы заўсёды робіцца элемент інтэрфейса, які... Ён як бы проста элемент інтэрфейса. Спецыяльна для вас. Гэта для таго, каб перадаваць інфармацыю вам, а не для гэтага... Не для, як бы, ворагаў, разумееце, так? Напрыклад, у Splinter Cell гэта характэрныя вось гэтыя зялёныя, як яны, акуляры начнога бачання, так? Вось там такія вельмі характэрныя, знакамітыя для серыі. Вось яны спецыяльна, каб паказваць, дзе знаходзіцца Сэм Фішер. Вось, а не для ворагаў. Але яны вельмі заўважныя. Таксама розныя элементы, рацыя ў яго свеціцца і вось іншае. Тут гэты адрадэк геніальны, таму што яны не бачаць адрадэк, таму што яны не людзі. Але супраць людзей адрадэк не ўключаецца. Яны не людзі, яны бачаць чалавека, яны не працуюць як людзі. То бок, ну, гэта можна так патлумачыць. Але ў першую чаргу гэта элемент інтэрфейса. Ён зроблены для нас з вами, і потому гэта вось умоўнасць, гульнявая умоўнасць, якую прыходзіцца прымаць. Ва ўсіх стэлсах ёсць такое. Акрамя стэлсу ад першага твару. Стэлсы ад першага твару могуць не мець такого. Могуць не мець такого.
Нават больш нікога не засталося. А што на другім паверсе, калі мы пойдзем назад, наадварот? Так, я ж магу просто пайсці назад і ўсё. Угу. Ну, па сутнасці, то не тое, каб штосьці ёсць. Мне падабаецца, што і валасы самаадпаведна яны паводзяць сябе як пад вадою. Ну і больш няма нічога, правильно? А, я яшчэ і правильно... Не, я неправильно зрабіў, што падняўся. А навошта такая шматпавярховая лакацыя, калі я не магу, па сутнасці, ворагі ніколі тут зверху не апынаюцца? Яшчэ возьмем з сабой пакет з крывёю. Гэта насамрэч ніколі дрэнным не будзе. Адзінае, можа быць, пераразмяркую, таму што пакеты з крывёю у нас з'явіўся новы мяшочак, і туды могуць пайсці ўсе пакеты з крывёю. Для баявых зон гэта вельмі карысна. Калі ўжо у нас перастрэлка будзе, прям перастрэлка. Оп. Уніз у ліфт. О, блин, мы як усе ў крыві. Как это не наша, нас не трапили. Оу. Мне атрымаецца просто іх абысці? Дайся атрымаюцца. Так, мне падаецца, гэта цікава, што тут адбылося. Таму што гэта па сутнасці рэальна, ну, гэта шпіталь, так? А, вось і лодка, на якой яны прыбылі сюды. Что такое? Нас вытягнуло просто со шпиталя и выкинуло кудысьці невядомае. Якая штука. Мы зараз у городе будем. Блин, я кайфово, а? Блин, не поспел скриншотик робить. Так, і зараз буде у нас бойова, правильно? Пау-стелс, пау-бойка, як і звичайно.
Ось он там у групоўцы той. Тут яшчэ і пражэктары. Давайте гэтую вінтоўку з сабой возьмем. Здаецца, она можа нам спатрэбіцца. Мяне заўважылі, ці што? Музыка прям моцна змянілася. Ось он у цэнтры сам асаблівы такі, так? Яны мяне абходзяць, правильно? Яны мяне абходзяць, яны заўважылі мяне. Так, зразумеў. Калі яны ведаюць, дзе я, то трэба ім падарунак зрабіць. Раз, пайшоў. Два, пайшоў. А чаму ты мяне не заўважыў? Оп, сюрпрыз табе таксама. Карыстаемся вінтоўкамі, якія яны скінулі ў першую чаргу. Блин, як жа кайфово, яшчэ страляеш, і гэтыя трасеры пад вадой такія. Ну, ось там. Я думаю, что я там. Так, ён зараз будзе збягаць, так? Як у папярэдні раз. Туды пабег. Эй, эй, эй! Что гэта такое? Мне важно было знайсці, дзе ён, куды ён направіўся. Ён направіўся кудысьці вышэй. Што гэта? О, гэта святло. Ён раздае святло. Ён мяне заува... Оу, оу, я замерзаю. Не, выбирацца. Не-не-не-не-не. У гэта мы не лезем. А што мне рабіць з ёй? Яна ж распаўсюджваецца і распаўсюджваецца паўсюль. Альбо яна часовая. Вітаю, Рведак. Так, мяне заўважылі. Оу! Оу! Вы бачылі прям у камеру. Так, давайте паспрабуем неяк абысці гэту справу. Няўжо святло мяне заўважае заўсёды? Мне падаецца, мяне праз святло яны бачаць, яны заўсёды ведаюць, дзе я, калі па мне пражэктар праходзіцца. Ён працуе не проста як падсвяціць, ён яшчэ мяне як вока такое дадатковае ў іх. Так, ён выбраўся ўніз. На Mountain Blade 2 Bannerlord 1000 адправляецца, дзякую вялікае. Так. Альбо не? Не-не-не, пражэктар проста падсвечвае ім. Ніяк вялікае вока працуе, дзякую Богу. Так, засталося двое там. А сам ён там далёка. А у нас же была зброя бумеранг, так? Дзе мой бумеранг? Ён зараз якраз таки будзе вельмі карысным. Не? Не тут? Ось тут. Оп. Минус шел. Так, яны пошли проверять, як их там сябра. Я могу скарыстацца гэтым і вынесці кагосьці з іх яшчэ.
Еще что не загадались, а? Давай, выходь. Надо литерально за колонной этой стоять. Давай, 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 выходь. Блин. Не вельми вдало. Вайби, локація вайби Silent Sea. Я, ну, насамперед саме прям прямое порівняння це було з експедицією. Експедиція була подводна локація. Але ось прям каб военная локація затоплена, в якой ми під водою змагаємося. Я нават не ведаю. Прям вось каб яна дызайнерскі вось так жа выглядала. Толькі на артах розных бачыў такое. А вось каб у гульнях выкарыстоўвалася як рэальна баявая лакацыя, не. Такое сабе такую складана уявіць. Можа быць, мы яго бумеранга паспрабуем вынесці ў гэты раз. Ён не ведае, дзе мы. Блин, ён рухаецца. Ён шмат рухаецца. Давай, блин. Каб ён спыніўся, было бы файна. Да блин. Да что ты будешь робить? Ладно, задёбли. Нате вам. Ну все нормально. Я направился и... Куда он? Литерально тут? На тебе. Так. Отправився туди, туди. Він вельми далеко кудись убіг. Давайте пакет с кровью возьмем, потому что он, по-моему, на наш бумеранг Кроуцы ходит. В любом выпадку. Где она? Просто долей там. Гранатомет. Добре, давайте его возьмем. Мне просто некая зброя понабиралась, я по сутности могу открытый бой с ним пойти. Просто перестрелку. Давайте так и зробим. Я возьму просто... Я машинган там подрихтовал, так? Давайте машинганом покористаемся. О! Замороживаючая холера гэтая. Лу? Гэта ён прагаварыў, альбо Сэм? Мне падаецца, гэты мужик сказаў Лу. Адкуль ён ведае Лу? Это может сапраўдна татка Лу? Усё ж таки. По-моему, у нас такая версия была. А, не, так, это может быть сапраўдна татка Лу. Они там засели. А вы не собираетесь вылазить там, не? Ладно. Просто кулемет такая зачем не тихая рэч. Мне падаецца гэта бацька Лу, ну прям ужо без варыянтаў.
Де він? Ось там. Давайте трохи груз розмаркуємо. Так, я направився назад. Ну, біялагічна, так. Можа быць, ён гэта самае кантрабандай займаўся жанчын і не ведаў, каго перавозіць, і можа быць, ён сваю ж жонку і перавёз. Вось у гэтым як бы можа быць, у гэтым як бы ёсць яго канфлікт унутраны. І таму ён узгадвае шпіталь, там вось гэтыя фейерверкі, то бок па сутнасці ён, ну тыпу, можа наёмнік, а у выніку так вось здарылася. За што ён сябе можа ненавідзець. Вітаю усе на месцы. Вітаночки. Давайте. Блин. Трэба было прыгустаць. Там яны вельмі ўдала сталі. Мінус яшчэ. Там яшчэ адзін застаўся. Здаецца, нармальных так паваліў, так? Ну, ось ён адзін і застаўся ў выніку там. Там проста на тым даху запавольванне, гэты холад. Я калі забяруся, то ў мяне праблема больш будзе. Адзінае можа быць справа там абысці, і ўсё, гэта адзін мой варыянт. Так, куды ён? Ён усё яшчэ там. Усё? Не? Блин, перезарядка. О, не-не-не-не. Ау. Пакет з крывёю. Пайшоў. Лу, ты як там? You've got him on the ropes. He's trying to flee to the church down below us. Так, Лу подсупакоївся трошки, але було би добре його погушкать. Так, де? А я не могу гушкать його тут? А, могу. Не, все в порядку. Все в порядку. Твой татка тобі нічого не зробить, коли це твоя татка. А то ми ні халер не розбралися ще покуль. Так, я пропустил полностью, куди я наступив. До церкви он сказав, так? А церква у тому напрямку? Чи ні? Ну давайте пошли. Будем за этого боку доследовать. Чи є шлях їх знищить? Може бути, блін, і можна, але... Мне... Я там не зауважу, у меня... Ах, ладно. Я, может быть, зараз и обойду нормально. Мне подказывает мой дредек, где он. Было бы неплохо, конечно, позбавиться от этих холодных штук, але я так и не зрозумел. Я нечто по их пострелял, а мне як не региструют мои стрелы. Может, их конкретно гранатометом, альбо чем-нибудь таким треба выносить. Вось он, першие. А, он там один увогуле? Где твои сябры, хлопча? Ты еще один тут застался. Зовсім незауважні ми.
не бачу. А ось він. Десь ты там, прикладнул ты напрамку стрелять просто. И ну все, не успокоивается, альбо что, где он? Да. Нарешті. Уф. Ну реально. Татка. You recognize his face? No, I don't. Что? Окей. Sam, do you read me? Come in, Sam. Come in. We were whisked away to that strange place again. What? We only lost you for a few seconds. And time must flow differently over there, like on the beach. Well, glad you're all right. The tar currents seem to have settled down, so we'll be able to surface there shortly. Just sit tight, okay? Вибачте, скріншотики. Такі кадри. Добра. Хаця, ну, мне падаецца, калі мяне Кадзіма яшчэ нейкім чынам падмануў, і гэта насамрэч не татка Лу, то я нахрен не ведаю. Now displaying your current Porter grade. Не, мінімальныя здольнасці па абойцы. Sam, why don't we return to the DHV Magellan and get some rest? You can ask Fragile to look into that card you obtained as well. Давайте вернемся. Глядзіце, давайте зробім наступную зараз. Seems all the possessions you had earlier are in that open space over there. Давайте зробім наступную зараз. Невялічкі перапынак на некалькі хвілінак. Я хутенька паснедаю. Вось, я паставлю вам рэкламную паузу, каб задобрыць багоў Твіча, бо яны задзяўблі са сваімі прыроламі. Так ён хаця бы ад мяне часова ад нас часова адчэпіцца, правильно? Я ўсё роўна на перапынак іду, так ці інакш. Ось, і пабачымся праз некалькі хвілін. Працягнем, таму што зараз хутчэй ўсё будуць катсцэны і нейкія тлумачэнні на конт таго, што гэта за чел, што за карткі, я ўпэўнены. Катсцэнку мы дакладна хаця бы кароткую будзем глядзець пасля гэтага. Зараз працягнем.
Так, усё, я вярнуўся, зараз здыму сцэну. Так, працягваем. Для тых, хто толькі далучыўся, вітаю Метайгора, вітаю Чпатэйта. А што у нас адбываецца? Мы толькі што перажылі баявую зону. Мы сустрэлі зноў таго ж чалавека. Як жа ж яго? Ну, карацей, ён выглядае як Solid Snake, наёмнік. Наёмнік, які хутчэй за ўсё перавозіў маці. Карацей, ён быў тым... Гэта ўсё здагадкі. Гэта ўсё здагадкі. У нас ёсць кавалкі інфармацыі, але няма дакладнага пацверджання. Гэта можа быць усё неправда. Вось, гэта трэба ўлічваць. І ён, магчыма, ён быў наёмнікам, які прывозіў у Амерыку кантрабандай жанчын цяжарных, з якіх потым рабілі бридж-маці. Але справа ў тым, што бридж-маці гэта мёртвыя жанчыны, то па сутнасці ён прывозіў іх на забойства. Вось такое. Гэта раз, а другое, што магчыма таксама, ён тата Лу. Такое таксама апцыянальна, магчыма, не факт, што гэта праўда. Вось. Пасля гэтай баявой сцэны мы знайшлі картку гэтага наёмніка і, можа быць, даведаемся пра яго больш. Вось, але зараз нам прапануюць проста адпачыць. Просто пайсці і адпачыць, таму што мы, бачыце, у крыві, пасля бойкі, і вось гэта ўсё. Трэба адпачываць. Хоць бы ў душ схадзіў перад гэтым. А то ён ходзіць спаць, блін, ва ўсім. Жесть. Яны нешта даведаліся, ўжо прабілі гэтую картку і ведаюць штосьці новае. Катсцэнкі зараз пайдуць. А перад гэтым мы... Долман, што-небудзь скажаш? That place we were sent to, the land of the dead, it strikes me as odd that it was submerged underwater. And did you see those columns of ice, the ones descending from the surface all the way to the floor? Afterwards, I realized what they reminded me of. The columns were reminiscent of a phenomenon known as brinicles. When seawater freezes and turns to ice, salt concentrates are released into the surrounding water. This brine is heavier than the water around it due to its higher density. It therefore sinks deeper into the ocean. As it flows towards the ocean floor, its lower temperature results in the formation of ice. And as this process continues, it can produce column-like ice structures. Any living creatures unfortunate enough to become entangled in these can be frozen solid. Little wonder they're called icicles of death. Цікава, я напісаў вось гэтыя ледзяныя штукі, і па сутнасці пад гэтым ёсць свой рэальны прыродны падмурак пад такімі штукамі. Вось. Патлумачыць я сам не змагу, таму што я не вельмі не да канца зразумеў, як гэта працуе працэс. Але цікава, так. Так. То бок ён, магчыма, зрабіў сваё дзіцё Bridge Baby. Гэта ўсё пабудавана на здагадках. Мы не ведаем дакладна. Мы ведаем, што былі наёмнікі, якія перавозілі... Мы ведаем, што Амерыка ўціхую перавозіла праз мяжу з Мексікі жанчын цяжарных, каб зрабіць больш Bridge Baby. Па-першае, для даследаванняў, па-другое, яны думалі, што яны нейкім чынам спыняць такім чынам дэстрэнінг. Вось. Толькі потым яны пачалі іх выкарыстоўваць для гэтых самых, для як жа яны, для сеткі, карацей, хіральнай. То бок яны потым пачалі іх выкарыстоўваць для вось гэтай хіральнай сувязі. Вось у гэтым іх была ідэя. І гэта было сакрэтна. Нават прэзідэнтка не ведала пра тое, што адбываецца, таму што яна забараніла што-небудзь такое рабіць, але ўціхую аддзел усё роўна пачаў кантрабандай перавозіць гэтых жанчын.
Вось самастойна іх забіваць, прыводзіць у стан мёртвых па сутнасці. Ну як бы я не ведаю, яны нейкім чынам забівалі канкрэтна мозг жанчыны, пры гэтым пакідае цела жывым, падтрымлівалі цела. І калі ласка мы атрымлівалі бридж бэйбі. Ось. І магчыма, адным з тых, хто перавозіў кантрабандай, быў якраз такі чэл вось гэты наш мяжы, і магчыма, ён перавёз сваю же жонку. Я не ведаю, як ён перавозіў тады, але магчыма, ён быў адным з тых. Які душы. Ну так, правильно. Тое, што менш за сантыметр не брут, а тое, што больш само адваліцца, правильно? Я, дарэчы, заўважыла, што мыццё ў ракавіне не змывае кроў з твару. Ну-ка. Так, я, дарэчы, пакуль еў, я бачыў. На 9 Original Sin у нас у суме адправілася... Колькі? 4 тысячы, дзякуй вялікі. І на Rogue Trader яшчэ 500. З твару змыла. Змыла. У яго былі мелкія кропелькі на твары. Зараз змыты твар поўнасцю. Ой, зараз твар чысты, ўсё астатняе бруднае. Давайте ў душ. Мяне засмучае, што ў той жа Рэйні цяжарнасць застыла якраз на тэрміну, з якога робяць BB. Ці не звязаны гэтыя две праграмы? Мы не ведаем. Мы прям не ведаем. І мне падаецца, гульня нам яшчэ раз павядзе. Таму што з Рэйнем... Гэта Рэйні зараз персанаж на паўзе. То бок я ўпэўнены, пра яе будуць расказваць яшчэ. Але просто пазней. То бок яе гісторыя, як і ў першай частцы, ведаеце, мы знаёмімся з персанажам, але яго ключавыя моманты могуць усплыць толькі увогуле пад самы канец гульні. Напрыклад, Дай Хардман, хто ён такі і чаму. Вось гэта мы даведаемся значна пазней. Такое можа быць. То бок просто персанаж, на адказы на якога можна пакуль пачакаць, яны пазней будуць. Яна ж не адна такая маці, так, яна не адна. Давайте даведаемся новага. Може, нешта распавядуць. His name is Neil. Neil Vanna. Не Нірвана ніякая, ён Ніл, гэта яго імя. Nirvana. Oh, here I thought he said Nirvana. There must still be tar in my ears. It seems that the ID card you brought back belonged to the man himself. Charlie helped me dig up the details. The card was issued by Bridges years ago, when the Chiral network was still being developed. Records confirm that Vanna has been dead for some time. So he was a member of Bridges? No, it doesn't look like he was. Vanna was a porter contracted by Bridges to handle jobs with special requirements. Like all of you, he was a doom sufferer who leveraged his abilities. A top-notch porter by all accounts. He worked the Mexican border. Brought over all kinds of useful stuff. Ostensibly, resources and medical supplies. But in truth, he transported drugs and other prohibited goods. So he was a smuggler. Vanna's ID card served as a key to some of Bridges' secure installations, though only a select few, of course. Specifically, those dedicated to the BB experiments, along with various other Ну, пакуль усё сыходзіцца. I believe that the place you went to for counseling was one of them. But everything in that area was obliterated 11 years ago by a void out, one in which Neil Vanna died. And from which you alone, Sam, were fortunate enough to emerge alive. Ён быў там... Prior to all that, your counseling sessions made you a regular visitor, yes? Well, records indicate Vanna frequented the same facility. There's a fair chance that the two of you might have met before. Давайте невялічкае адступленне. Пакуль усё для тых, хто не можа сачыць за размовай, я дапамагу зараз.
Пакуль усё сыходзіцца. Ніл Вана, вось гэты наёмнік, ён быў нанятым дастаўшчыкам, то бок ён па сутнасці таксама портер, як і мы, то бок просто кур'ер. Ён дастаўляў грузы з Мексікі па афіцыйных звестках, медыкаменты і розныя прыпасы карысныя. Вось, але насамрэч ён быў кантрабандыстам. Ну, то бок з таго, што запісаў можна знайсці. Ён насамрэч быў кантрабандыстам і наркотыкі і іншае. То бок, ну, нешта перавозіў. У яго картка давала яму доступ толькі насамрэч у невялікую колькасць месцаў, куды ён мог дастаўляць. У асноўным усе яны былі звязаныя з эксперыментамі над BB. Вось, і, на жаль, ён помер у адным з выбухаў войдаутаў. І, яшчэ далей працягваем, вельмі цікавая, сувязь. Ён наведаваў той же самы будынак і помер у войдауце, які адбыўся пры... Сэм загінуў, нагадую, Сэм рэпатрыянт, так? Ён вяртаецца да жыцця. І яго першая смерць адбылася яшчэ ў дзяцінстве, калі па яму стрэлілі, яго трапілі кулей, так? Па сутнасці, яго трапілі кулей і яго вярнулі да жыцця, яго, зараз спойлеры да першай часткі, Амелія Брыджэс вярнула да жыцця, так? І па сутнасці ён вярнуўся, але адбыўся войдаут, я так разумею, у гэты момант. Вось, войдаут поўнасцю знішчыў усё, і нічога больш ад таго будынка і ўвогуле ад мясцовасці не засталося, правильно? Усе гэтыя даследаванні BB і вось гэта ўсё, яно поўнасцю знікла. Але і там жа, у гэтым войдауце помер гэты чэл, і ён часта наведаваў той же самы будынак, які, ну, вось, лабараторыю, якой мы былі, ну, калі былі малым, калі былі яшчэ Бридж Бэйбі. Так што, па сутнасці, ён можа быць неяк звязаным нават з нашай смерцю. Можа быць. Вось. Зараз працягнем, я хутенька чат яшчэ наганю. Кажу такую куртку сярод адзення на выбар Сэмаў. Яна клёвая. То там даволі крутыя ёсць. Увогуле выглядае так, што яны па сутнасці зрабілі цэлы набор такіх для продажы. Можа быць, яны як, ну, для па сутнасці прадаваць мерч потым. Так. А наш працадаўца проста шыі? Не зусім. І так і не. А вось гэты Чарлі, якім з намі размаўляе, хутчэй за ўсё чалавек, але прэзідэнт тут па сутнасці, ну, незразумелае што. Але прэзідэнт тут з'яўляецца, пару фраз кіне і абсолютно неважны персонаж. Ось. Так, зноў кур'ер. Цікава, як шмат кур'ераў у Варшаве умеюць страляць. Ну, звычайны кур'ер такі. Давайте, працягваем. Do you recall seeing him? It's hardly surprising. A great number of people pass through there all the damn time. No one would remember them all. Тады, калі татка закінуў, я вось, я так разумею, што войдаут адбыўся, калі Сэм загінуў. Гэта адзінае маё... Я не магу спамніць гэта. Маё адзінае дапушчэнне ва ўсём, што я сказаў, гэта тое, што войдаут, калі Сэм загінуў, тады адбыўся войдаут. Гэта дапушчэнне, якога я не ўпэўнены, што яно так было. Вось. Альбо калі танка загінуў. Ну, карацей, у пэўны момант там адбыўся... Мы дакладна ведаем, што там адбыўся войдаут, то бок знішчана была ўся структура. Але ў той жа момант я не памятаю дакладна, я не ўпэўнены, за чаго ён адбыўся. Тады ён не можа быць татай Лу па храналогіі. Чаму? Проста яго жонка магла не загінуць у гэтым. Яго жонка магла быць у іншым месцы. А калі ён загінуў у момант войдауту пасля смерці жонкі Сэма? У сэнсе, што калі ён быў не малым, а тыпу... Просто жонка Сэма, яна з BB была звязаная? Так. Жонка ж Сэма таксама была нейкіх там
Блін, я не ведаю, я не ўпэўнены, які войдаут маецца на ўвазе. Можа быць, гэта сапраўды войдаут падчас мы зусім пра іншую эпоху, скажем так, іншы перыяд часу кажам. Ладно, давайте зломаном паразмаўляем, то ён сидзіць маўчыць. Looking І, clean як as звычайна, a вельмі whistle. карысныя фразы. Давай што-небудзь карыснае. That's a groovy pair of specs, Sam. Why don't you try them on? Neil Vana, a porter employed by Bridges. A man not unlike yourself, it would seem. But why did he appear in that so-called Nirvana, or rather, that realm of the dead? And then there's the fact that he clearly spoke Lou's name. If we have another opportunity to visit that mysterious realm, then perhaps we can get some answers. The times we've encountered Neil Vana, the first was amidst flames, and the second was in what seemed to be flood-ravaged ruins. Now, I believe that you were previously transported to a realm not unlike a battlefield. The places we found ourselves in are similar in that they were the sites of disasters. This is just a theory, but it could be the case that what we've seen is a reflection of Neil's mental state. He may have been a first-hand witness to a terrible tragedy which left a lasting mark on him. Бо як тады выжыў Дай Хардман, маеш рацыю. Тады так, яно не гэта маё дапушчанне неправільнае. Яно тады не сыходзіцца. Войдаут адбыўся значна пазней тады атрымліваецца. У той же самы, які наведаваў сам, то бок атрымліваецца туды, дзе была ўсё ж такі яго жонка. Яны тыпу ў адзін той жа будынак хадзілі. А потым там адбыўся войдаут. Я проста не памятаю, як памерла яго жонка сама. Ну, абсалютна. Яна у войдауце загінула альбо што? О, дарэчы, хтосьці пытаўся наконт фота. Я магу ладзіць фото, дзе пажадаю. Што, сапраўды можна тут? Ну, то бок так, тут як бы... Мне нават даволі воля ёсць для перасоўвання. Яны актыўна так... Блін, не халеры анімацыі запісана. І гэта яны на кожны гэты запісаныя, то бок на кожную лакацыю свой набор. Давайте-ка яшчэ паглядзець, якія лакацыя. Вось нават у галоўным гэтым у ангары. Блин, яны рэагуюць, дзе я знаходжуся. Яны не проста галаву паварочваюць, яны тыпу рэальна ад ракурса залежыць. І падаецца, гэта яшчэ і рандомны набор дзеянняў. Альбо яны проста гіганцкую колькасць гэтага пазапісвалі. Жесть. Гэта просто ачмурана. Ну, тыпу, просто колькасць працы з акторамі. Прям працы з акторамі. Did you manage to take a good photo? Трэба часцей магіла наведваць, а тут.
Ну, працёкі дакладна ад чэла гэтага зараз. Это дакладна працёкі ад Нілвана. By the way, Sam, you saw Tamara with the apples in the corridor, right? It seems she was training, trying to gain more control over her temporal abilities, taking green unripened apples and attempting to age them until they're red and ready to eat. But she's still having trouble getting it just right. She's taking it too far and making them rotten. There's no need to rush things. She'll get the hang of it soon enough. In the meantime, let's continue to support her. Цікаво, а давайте мы просто спустимся и яшчэ раз выйдем. Я ожидаю, может триггернуть яшчэ раз узаемадзеянне з Tomorrow. Таму што я вельмі рэдка заходжу на дзеючы Магеллан, і, ну, з тым, як я падарожнічаю, я, может быть, катсцэнкі нейкія губляю. Просто, ну, яны, может быть, там накапілася іх. Так, давай до раніцы спаць. Долман? Good morning, Sam. А, ну як звичайно. О, я ж кажу. Я пропускаю. Я реально мне падчасцей поблизу каля Магеллана знаходжуся, трэба наведвацца. One last question for you. This one's hard. Do you think you can solve it? Божухна. Так, уявіце сабе, што вы адпраўляеце з кропкі F1, дзе яна ўвогуле знаходзіцца. Я не ведаю, можа быць. Ага, ну, напрыклад, злева знізу, я не вельмі разумею, дзе F1. Так, уявіце сабе, што вы адпраўляеце з F1, абярыце шлях, якім вы хутчэй за ўсё даставіце усе гэты самыя, усе грузы ва ўсе кропкі. А як я павінен набіраць? Я нешта не разумею. Я разумею, што гэта задача камеваяжора стандартная. Просто што я не разумею, як она намалявана. Задача, для тых, хто не ведае, задача камеваяжора гэта альбо падарожнічаючага гандляра, па сутнасці, яна ў ангельскай так. Гэта сутнасць у тым, што яму патрэбна наведаць некалькі гарадоў і схадзіць, наведаць усе гэтыя гарады. Вось, ён жадае наведаць іх за максімальна хуткі перыяд часу. І для гэтай задачы ёсць прыкладна 20-30 рашэнняў. Вось. Пры гэтым шмат з якіх проста з'яўляюцца камбінацыямі іншых. Ну, то бок, там проста розныя падыходы, розныя варыянты гэтага рашэння. Па сутнасці, пры вось тым, што мы маем, яно не тое, каб шмат, яно, тыпу, даволі простае, яно, у сэнсе таго, што у нас толькі 4 варыянты. Гэта экзамен на портера, но па сутнасці гэта вельмі важнае лагістычнае пытанне. А яно вельмі важнае не толькі, яно шмат дзе выкарыстоўваецца. Гэтая задача вырашаецца для лагістыкі, яна вырашаецца для праграмавання, яна шмат дзе выкарыстоўваецца. Гэта вельмі важная задача, ёсць толькі праблема з ёй. Складанасць задачы расце экспаненцыяльна. Як толькі вы дадаеце хоць адну кропку, яна ускладняецца ў некалькі разоў. То бок, яна больш пралікаў трэба зрабіць. І каб знайсці аптымальны маршрут, прям аптымальны, патрэбна ўсё больш і больш ресурсаў. У рэальнасці так не робяць, выкарыстоўваюць сабаптымальныя варыянты для таго, каб вырашыць гэтую задачу хутчэй, таму што інакш яна будзе вельмі павольна вылічвацца. Ну вось.
У сенсі тикаєш кнопки по чарзі. А, ну типу порядок, типу А, Б, С, Д, типу я скажу, у яким порядку гэта зрабіць. Добра, давайте прыкідваем, так? Па сутнасці гэта, я кажу, яе рэальна патрэбна проста перабіраць усе магчымыя варыянты. Так? Адкінем самыя доўгія маршруты ў першую. Я не памятаю, які самы просты падыход, так? Але ў першую чаргу адкідваліся самыя доўгія маршруты, то бок абіраецца тое, што, напрыклад, Д і наша стандартнае вось гэтае месца наведвання лепей пазбегнуць, так? На 12 хвілін. Але у нас ёсць самае простае рашэнне заўсёды абіраць самае дзіцячае рашэнне, карацей, гэтай задачы, заўсёды абіраць самы кароткі маршрут, але ёсць верагоднасць, што вы не знайдзеце аптымальны. Ну, ось, таму што ёсць праблема з гэтым. Давайте будзем абіраць самы павольныя, самы хуткія заўсёды. То бок 8:30 нас на кропку Б, потым на кропку А, таму што ён самы кароткі, так? 4 хвіліны. Потым на 11 хвілін, гэта ў кропку С. Потым за 4 хвіліны ў кропку Д і вяртаемся з 12 хвілін. Гэта самы мой, мне падаецца, варыянт. Ну, то бок, ідзем па парадку. Б. Идем у кропку Б. Так. Потом идем у кропку А, потому что она самая короткая. Это дзіцячае рашэнне, то бок яно не аптымальнае, я папярэджваю. А для прям аптымальнага рашэння там нормальная такая формула. Ось, ну нават не формула, хутчэй алгарытм дзеянняў, што патрэбна зрабіць. Это правильный адказ. Дзіцяча аказаўся, ён правільным і апынуўся. Але мне пашчасціла, таму што там не было нейкіх складанасцяў. Таму што ёсць верагоднасць у некаторых варыянтах, калі у вас не поўнасцю ўсе кропкі звязаныя з усімі, вы можете апынуцца ў тупіку, і ўсё, і вы яго не пройдзеце. Альбо ёсць, проста цікавыя пасткі, калі іх дастаткова шмат кропак, вы можете апынуцца ў пастцы, па сутнасці, даўжыні па дарогі. Не думаю, что тут складаны вынік. Ну, вось як аказалася, не складаны. Так, цікава, ці адлюстроўвае паказаны час, рэальны меркаваны час гэтых маршрутаў, так як гэта рэальны кавалак карты з гульні. А вось не ведаю. Так. Мы задачу возьмем новый квест. Я жадаю трошки пахадзіць, то бок я не ведаю, што куды мяне адправіць зараз і як, ну і што мы будзем рабіць. Я бы жадаў пашпацараваць, ну ў сэнсе, у рэальным жыцці таксама хацелася б, але яшчэ і за самым пашпацаруем. Ось, трошки паходзім. У яго новы гэты экзаскелет, я яго прям чую на яком гукі выдае. Дарэчы, ты разважаў, як пазбегнуць выпадкаў, калі людзі з некалькіх аккаунтаў галасуюць за гульню, так? Так, было такое разважанне. Ёсць некалькі рашэнняў, але... О, Чарлі. You'll need to link up several sites en route to this destination. The first such site to be brought online is the chronobiologist shelter, which is due west. Pick up the main order on this delivery terminal in order to begin. А давайте паходзім, падастаўляем. Мы зараз у гарах будзем тусіць, гэта вельмі круто. Я вельмі хацеў уже даўно, каб нас у горы адправілі. Я трошки перапрацую матэрыялы, якія мы тут нарабілі. Я сабе зброю нарабіў шмат. Мне столькі не патрэбна у рэальнасці. Так. Якар, машинган можна адпраўляць спакойна. Вось гэта можна адпраўляць. Крывавую гранату першага ўзроўня можна адправіць. Гэта можна адправіць. І потым размяркуем груз. Перапрацаваць гэта ўсё. Так, а хіба ёсць? Ну, не па пашпартах же галасаваць. Ну, глядзіце, як бы рашэнні, усе рашэнні, якія будуць, яны будуць не прамыя. Яно, па сутнасці, не вырашэнне праблемы. Так, а што мы не размеркаваў груз нормально?
Вось калі ён размеркаваны, ўжо нармальна выглядае. Усе рашэнні не прамыя, але яны не поўнасцю вырашаюць праблему. І яны вам не спадабаюцца. Ну, калі у вас ёсць нейкія ідэі пэўныя, я буду шчаслівы іх пачуць. Вось, можа быць. Просто, ну, яны ўсе дрэнныя. Ну, я реально, я перабраў ідэі, якія ў мяне былі. Яна ніводная не вырашае праблему напрамую. Яна поўнасцю перарабляе сістэму галасавання. Любая з іх і робіць не тое, што я жадаю, каб адбывалася з гэтым самым. Ну, з галасаваннем, скажем так. Я могу кого-нибудь забаніць. Ды глядзі, самая праблема з гэтай штукай, што я гатовы мірыцца з тым, што хтосьці накручвае пункты, чым, скажем так, альтэрнатыва, ёсць верагоднасць забаніць чалавека, які ў гэтым невінны, так? А я не жадаю баніць невіннага чалавека, разумееце? Як бы я лепей дазволю накрутку, чым дазволю невіннаму чалавеку. Просто так ні за што чалавека баніць. Ну, тыпу, гэта не клухта. Просто нават з прыкладам цывілізацыяй для мяне не было відавочнага пацверджання, пакуль чалавек сам не пацвердзіў. Гэта было недастаткова ў мяне было інфармацыя на гэта. Наколькі б гэта відавочна не было, гэта не доказ. Боже, к нам не пришло поведомление, что приехал мой лимитованный контроллер на 30 годе PS. Побегу до почтомату. Віншую. Это круто. Так. Дзе я... Што я збіраўся рабіць? Мне рыштунок, можа, нейкі патрэбны? Я не ўпэўнены нават. Давайте поглядим. У мяне ёсць спрей, у мяне ёсць якар. Адзін. Добра. Гранаты розныя. Штукі для... Ну, карцей не вельмі важныя. Пакеты з крывёю. Рознага памеру. Вось гэты пакет з крывёю можна, дарэчы, было бы і адправіць, таму што ён па сутнасці амаль пусты, там 84. Давайте яго перапрацуем. Так, он просто месца займае. Замест гэтага я зраблю сабе лесвіцу. Адна лесвіца заўсёды карысна. І адзін вазочак. Таму што я зараз, калі на нагах буду тупаць, то гэта яно. Далей, у мяне патрэбны трэкавы абутак у мяне падаецца. Блін, я скінуў, так? Я скінуў. Гэта ёсць. У мяне падаецца, у мяне той абутак, які на баку вісіць, ён амаль таго. Так, ён амаль разваліўся. Давайте яго адправім. Намест гэтага я просто схаджу, езжу зараз ціхім абуткам. Мне такое не вельмі патрэбна. Я лепей трэкавы. Асабіста, калі мы ў горы пойдзем, мне трэкавы абутак спатрэбіцца. Так, вось яго зробім. І яго апранем. Ёсць, бярем заказ. Заказ не адпраўляць у ваду. Ого, і куды нам патрэбна? Хранабіолагу, карацей, ідзем у горы. Ось, адпраўляемся да хранабіолага. Дарэчы, Бока, гэта канкрэтна дастаўшчыкі. Гэта, па-моему, нават у самой гульне казалі, але я потом пачаў трошкі нешта пагугліў наконт Бокі, і ў мяне нейкая раптоўная інфармацыя. Па сутнасці, калі паглядзець, уся Death Stranding гэта пабудаваная ідэя вакол японскіх Бока. Бока гэта чэлы, якія ў Японіі даставлялі ў горы вельмі далёка рэчы. І яны, каб вы разумелі, яны па сутнасці нагружаліся вось як яны. Вось як Сэм выглядае, яны так выглядаюць. Вось гэтымі вежамі цэлымі на спіне гіганцкімі. Гэта вельмі незвычайныя людзі, скажем так. Вось, і па сутнасці Сэм гэта вось чэлы якраз такі
Зараз зразумела, адкуль ідэя ўзялася, яна выглядае не настолькі абсурдна, калі ты побачыш чалавека нагружанага як Сэм у рэальным жыцці. Спрэй, лесіца, вазочак, у нас гэта ўсё ёсць. Ось, наш маршрут будзе зараз у горы ісці, і па сутнасці мы якраз такі прям бока у гэтым сэнсе. Поўнасцю будем адыгрываць. А там не будзе... Не, Хералія. Не, там Хералія няма. Гэтыя пакункі на баках выклікаюць шмат пытанняў. Насамрэч, рэальна ў бокі так і носяць. Вось гэта не прыдумана, гэта традыцыя, якой 1000 год ужо. Вось, так што, ў прынцыпе, я скажу, гэта не фантазія Кадзімы. Кадзіма ні халеры не прыдумаў тут. Я думаў, што ён прыдумаў. Вось, але насамрэч гэта проста японская традыцыя вось гэтых дастаўшчыкаў у горы, у непраходнай мясцовасці, там, дзе людзі жывуць занадта ў незручных месцах, але ім што-небудзь патрэбна. Ёсць варыянт глядзець людзей, якія замаўлялі, адсачыць гісторыю паведамленняў. Калі яны асабліва не камунікуюць, іх аккаунт новы, магчыма, варта падазраваць як мінімум. Падазрэнне адно, але, скажем так, я не змагу гэта рабіць падчас стрыма. І пасля стрыма я гэтага рабіць не буду. У мяне няма магчымасці з гэтаму... Гэта, па сутнасці, абсурдная сітуацыя. Я буду губляць на гэта гадзіны свайго часу. Я не магу сабе дазволіць гадзіны свайго часу на такія даследаванні губляць абсалютна. Ось. Я, можа быць, зрабіў бы нейкую аўтаматычную сістэму, якая бы мяне папярэджвала, што гэта можа быць падазроная актыўнасць. Хаця бы, папярэджвала. Таму што сачыць за гэтым складана. А піцу бокі носяць? Зараз не ведаю. Каб вы разумелі, я толькі проста даведаўся, што гэта існуе, я пабачыў фоткі, я трошкі пачытаў пра гісторыю, і ўсё. Як бы ў нюансы настолькі не ўлазіў, я проста зразумеў, што мне не проста прыдумалі нейкую штуку, мне рэальна паказваюць рэальную дакументалку мы глядзім з вамі. На цывілізацыю 5 адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі. Ты ніяк не дакажаш. Вось у гэтым праблема. І мне гэта не падабаецца. Я не жадаю баніць за падазрэнняў проста. Ось. Альбо не баніць, альбо проста блакаваць. Глядзіце, якая справа. У Твіча няма магчымасці, напрыклад... Што? Штосьці падабраць? У Твіча адсутнічае магчымасць паставіць кулдаун на ўзнагароду альбо запаволіць для пэўных гледачоў. Я магу толькі гэтым самым, я магу заблакаваць, і нават пэўным людзям, таму што я магу глядзець, хто робіць, свайго бота неяк палепшыць, то бок зарабіць нейкі там не чорны спіс, а, скажем так, падазроную актыўнасць. Але гэта нейкая лухта. Гэта у любыя моманты запавольвання працэса галасавання для людзей, гэта па сутнасці, напрыклад, каб не кідалі занадта шмат на адну гульню. Гэта ж супрацьлеглае таму, што для чаго рабілася галасаванне. Яно будзе перашкаджаць самому галасаванню ў прынцыпе. Можна бота напісаць, які будзе гэта адсочваць. Але, халера, але хтосьці проста не тое, каб любіць размаўляць. Вось, дакладна. Тыпу, ёсць такое, і гэта максімум я што змагу зрабіць, гэта па тыпу паведамлення сабе, што гэта падобна на падазроную актыўнасць. Гэта проста падазрона на яе. І што я з гэтым буду рабіць потым? Нават калі я вызначу такого чалавека, што я раблю? Я ж не ўпэўнены, што гэта канкрэтна з'яўляецца праблемай зараз. Вось, Twitch такіх ніякіх рэсурсаў не прапануе, ён не мае ніякай абароны і нават не мае інструментаў, напрыклад, каб, адсочвання такога, а ніяк. У Твіча, па сутнасці, ёсць толькі адзін механізм з гэтым,
Ён такі, ну, калі у вас ёсць накрутка на канале, мы стрымера забанім. Разумееце? То бок, гэта ўсё кладзецца на маю адказнасць, і гэта мая праблема. І ўсё. Я ж правильно іду? Я не упэўнены насамрэч. Я кудысьці іду? Ого, не халера мне туды патрэбна. Ну давайте ідем. Ну ідем як ідем. Добра ідзецца. Правильно, угару. Ведаеце, што я не зрабіў? Я не ўзяў з сабой ПКК. Я не тое, каб прям неабходны зараз быў бы, але ПКК з сабой хаця бы адзін абавязковая рэч. Таму што мы можам нейкую, ну, як гэта, што-небудзь сустрэць такое, што нам не дазволіць прасунуцца далей. Давайте скарыстаемся пакуль дашкой. Пакуль магчымасць ёсць. Вось чаму яна тут пакінута. Усё зразумелі. Мы замерзаем тут. Ну, логично, не будет стримов, не будет накрутки. Ну, правильно. Можно просто голосование выдалить. Вось яны. Разумееце, рашэнні... усе рашэнні, якія... Оп. Ой-ой-ой. Ну, цішэй. Каменчики, спыніцеся. Добра, каменчики. Не на мяне, калі ласка. Я ведаю один варыянт, але ён мне самому не падабаецца. Не замаўляць за бала канала, а толькі за донаты на бай кофе і гэтак далей. Гэта адзін з варыянтаў, які я разглядаў, альбо вельмі раскруціць донатны карцей варыянт. Ну, па сутнасці, поўнасцю нівеліраваць, зрабіць галасаванне за пункты амаль бессэнсоўным. Ну, вось такое. Але гэта па сутнасці забівае галасаванне. У тым выглядзе, якое яно ёсць. Это вырашае праблему, так. Але з'яўляецца іншая праблема. Той, хто актыўна мяне глядзіць, ён узнагарод не атрымлівае, атрымліваюць ты, у каго ёсць магчымасць данаціць. Што, дарэчы, не той, у каго грошы больш, а у таго, у каго грошай больш, і ёсць магчымасць данаціць. Таму што гэта таксама вельмі моцны блок такі. Шмат для каго. І гэта атрымліваецца трошкі нейкая лухта. Зусім не тое, што я ожидаю. Я просто боюсь донатить. Таму что? Мне, ну, можешь написать в чат. Альбо мне ў лічку. Мне цікава, мне просто такое цікава. Я... як бы... Ну, мне просто пакуль няма ідэй. Чаму? Pay to win. Ну, pay to win вось не хацелася рабіць. Для гэтага галасавання так зроблена, як зроблена. Як бы я ўдзячны па любой падтрымцы. Гэта... О. Мы тут козліка ўключылі. Я ўдзячны падтрымцы вельмі, але ў той жа момант хочацца, каб гэта было для суполцы агульна. Ну, то бок, каб уся суполка ўдзельнічала. Зразумеў. Зразумеў, так. Окей. Не, гэта праўда. Ну, гэта справядліва, але лепей на усялякі. Так. Гэта нармальна. То бок, я кажу, не ва ўсіх ёсць магчымасць данаціць, па сутнасці. А я не отклоняюсь? Не, я не отхиляюсь, все в порядку. Тебе кофе не берет картку? Блин, я, может быть, заведу что-нибудь еще... Холера, я шагает Quake. Еще каменчик летить. Попадается не на меня. Так, добро. Так. А вось гэта бліжэй на мяне. Адыходзім.
Так. Все в порядку. Все в порядку. Я, можа быць, падключыў бы яшчэ одну нейкую платформу, але трэба глядзець. Я інтэграцыю з кофе зрабіў, але вось інтэграцыі з іншымі я не ўпэўнены, ці можна там. Ну, трэба заводзіць сабе платформу, глядзець, наладжваць, і, карацей, гэта нармальна так часу. Вось, я, можа быць, сабе такі момант змагу вылучыць, але дзесьці... Ну, гэта патрэбна дзень разабрацца на ўсё і, можа быць, зрабіць сабе. Але гэта нейкі пэўны дзень, і ён бліжэйшы ў мяне праз месяц. Карацей, хто будзе маляваць наступным, атрымае лыжкі па ілбу. Маляваць? У сэнсе. На іншых каналах, дзе ў мяне ёсць лыжкі таксама. Махляваць, вось. Я такі думаю, чаму маляваць? У чым маляванне табе не падабаецца? Мне падаецца, альбо гэта навальніца пачалася? Ось, так, махлярства... Не для таго гэта ўсё рабілася, не для махлярства. Це правда. Згодны, Сэм, згодны. Так, а дзе... Вось усё яшчэ там. Нормально я сабе такі маршрут узяў, можа быць. Я ўпэўнены, што быў маршруту некалькі разоў прасцей, але ж я шалёны, таму вось калі ласка. Мы яшчэ і той груз зверху забяром. Так. Мы тут козліка такога ўключаем. Жорстка прям. Але мне вельмі дапамагае гэты экзаскелет яшчэ. Прям адчуваецца, ён вельмі круты. Ён з балансам дапамагае проста чмурэнна. Я нават не адчуваецца, што вага ёсць такая нейкая. Мне падаецца, можа спакойна нагружацца даволі шмат і нармальна будзе. Так, адсюль нам патрэбна... Вось яно, ўжо адсюль нават бачна. Правильно? Так. Вось тут. Галоўна не разбіцца яшчэ. Так. Так. Ну тут, мне кажется, мы нормально спустимся, правильно? По каменях просто. О, не, там далей не пойдем. Нам патрэбна... Дзе яно? Вось. Якар. Мне іх 3, дарэчы, засталося, ўжо па крыху скончваюцца. Так. Давай сам, униз. Так, можна адсюль. Далей дойдзем. Мне патрэбна вышэй? Не, на гэтым узроўні, вось туды.
Як же кайфово. Вось, дарэчы, гэты экзаскелет батарэйку ўсё ж такі карыстае і хаця бы робіць гэта актыўна. То бок я бачу, як яна мне гаворыць аб тым, што яна гуляецца. Запаса яшчэ хапае, і я не думаю, што гэта вялікая праблема будзе, але хаця бы ёсць сэнс увогуле ўзяць гэта сабе. Можа быць батарэйку. Альбо сонечную панель. Што гэта там цягнецца? А, там поле, я зразумеў, там смала ёсць. Туды падыдзем. О, блин, мелкие разловались. Блин, разловались, худенько собрать это все. Отчепитесь. Отчепитесь. Еще за мной бегут. Угу. Доставили. Рознага. Угу. Цудоўна, ёсць. Яна ж падключыцца да нас, яна выглядае вельмі шчаслівай. Дарэчы, гэта месца нейкае такое спакойнае, так? У сэнсе, што вось у гарах
Не пахне, што тут нейкая падстава, нешта з вось Хікс дзесьці яшчэ паўплываў. Мне падаецца, мы ў мясцовасці, дзе ў Хікса ніякага ўплыву няма. А што за цікавая такая чырвоная паласа? Атрымліваецца, бачыце, на поўначы ад нас? Я думаю, мы ўсю гэтую лакацыю адкрылі. Ага, уздоўж ракі там атрымліваецца. Now displaying your current porter grade. I'm finally part of the chiral network. I've been looking forward to this moment. I should be able to conduct research at a faster pace than ever. Please accept this by way of thanks. О, яшчэ одно праходжванне. А я магу некалькі падвешваць, таму што першай частцы, па-мому, толькі адное. I picked up this accessory in the UCA. You should try attaching it to your backpack. Who knows? It might bring you good luck. Oh, and in case you're curious, the cargo you brought me contained a stock of cryptobiote variants. I've taken to calling them chronobiotes. They appear to alter your body's internal clock for a brief period when consumed. Just another example of the many ways the Death Stranding is wreaking havoc on our perception of time. It's introduced us to Timefall and the beach, as well as the EEs that brought about previous mass extinctions. You know, I can't help but wonder if extinction entities are related to chronobiotes. Anyway, I'm glad you're here. Especially with the strange incidents we've been hearing about lately. Странные инциденты. Что здарылось? Давайте спочатку ўсё астатняе, а потом про инциденты. They're cryptobiotes that have become infected with chiral microbes, parasites that induce changes in the host. Chronobiotes can accelerate various processes within the human body. Simply put, eating one should make everything around you appear to move more slowly. Much like Timefall, which ages everything. And the beach, where time stands still. This disruption of the natural temporal flow is linked to the underlying mechanisms of the Death Stranding. Continued study of chronobiotes should therefore help us to solve the greatest mystery of our times. At least that's what I've come to believe. Добра, новый тип крыптабіотаў, хранабіоты, яны запаволіваюць час вакол нас. Адчуваецца, што ўсё вакол нас запаволіваецца. Добра, окей, ладно, няхай будуць. So I've heard a little bit about Hartman's research via the hydrologist. You know, the mass extinctions of trilobites, ammonites, and the dinosaurs. Apparently, all these ancient events were set in motion by extinction entities. I'm told there was a human extinction entity as well. And that EEs had umbilical cords linking them to the beach, which could be why their fossilized remains were somehow unaffected by the passage of time. The parasitic chiral microbes that latch onto chronobiotes also originally came from the beach. So, you could even think of them as another form of umbilical tether linking their hosts to the other side. It's a pattern that shows we can't discount the possibility that a new EE might yet be born. And the reason why I believe further study of these microbes could help prevent another extinction event. Now that I have a chiral network connection, this sort of research should finally be possible. Яна не ведае, але яна даследуе літаральна масавыя выміранні і ну, тую інфармацыю ад Хартмана і спрабуе знайсці шлях, як пазбегнуць з'яўлення істоты, якая якраз такі істота для масавага вымірання, якая была Амелія Стрэнд. Вось толькі Амелія Стрэнд ужо не збіраецца нічога рабіць. Я так і не памятаю, слухайце, у мяне канцоўка трошкі размытая ў галаве у першых Death Stranding. Што стала з Амеліяй Стрэнд? Хто можа нагадаць? Давайте пакуль буду слухаць пра дзіўныя інцыденты. Well, the porter who used to come through here was attacked by something. It was bad enough that they gave up doing delivery work for good. They still managed to deliver my last shipment, but it was covered with strange dents and markings. When I asked what had happened, they just said it was the work of the Headless Rider. People have been talking about the Rider for a while, actually. And there's this guy not far from here who's dedicated to studying strange mysteries like that.
I sent him some details, and he said he'd need to ask around for someone to lend him a hand. You should keep your eyes peeled for trouble until he figures out what we're dealing with. Яна засталася на сваім беразе і стрымлівае выміранне. Пры гэтым яна сама з'яўляецца істотай Extinction Entity, то бок Extinction Entity гэта якраз таки істота, якая прыносіць масавае выміранне. Окей. I hope this isn't the last time we meet. With no one else around to make deliveries, I was beginning to think I'd have to call it quits. Oh, by the way, a suborder just got posted about those strange incidents I mentioned. You can check it on the delivery terminal here. Наконт дзіўных падзей, тут дзесьці знаходзяцца нейкія, я нават не ведаю, безгаловы яздок, карацей. Жалка такая. Але апошні чел, які дастаўляў у горы, ён адмовіўся гэта рабіць, таму што якраз таки побачыў нешта такое, напужаўся і вырашыў, што больш не пойдзе сюды. Інфармацыя па Нілване. Добра. Давайте ведаць, што яшчэ зробім. Мне трэба ПКК пару зрабіць сабе. Таму што я жадаю гарачыя вось гэтай крыніцы рабіць пры магчымасці. Просто я нават не маю з сабой ПКК, як я магу праверыць, правильно? Ці магу я іх зрабіць? Вось так, правильно. Так, камера для дата-сайентіста. Вось яго і пакінем тут кантэйнер гэта. Бо я не буду зараз гэта дастаўляць. Пойдзем на Магеллан. Там нам новую інфармацыю пра... Не тамкі Магеллан. Павінна быць новая інфармацыя. І давайте адразу возьмем ПКК і просто паспрабуем пашукаць, можа тут паблізу дзесьці можна пабудаваць. Месца просто падаецца ідэальнае, вось оно падыходзячае. Нідзе паблізу няма. Ніякіх, карацей, ніякіх няма. Є нормальнасць нулявая. Voice of the Void яшчэ 500 атрымлівае і... О, давайте на карабель. Я па сутнасці дам просто саму адпачнуць. І паглядзім... О, ладно, касаночка. We managed to learn a few more things about Nilvana. You may remember that he was a porter contracted by Bridges. That's what we told you before. Since then, I received a mail. Another one from our very own Hartman, I'm guessing. Look, we sure we can trust them, whoever they are. They are almost certainly someone on the inside. Someone with access to the UCA's administrative systems. It seems Neil Vanna was attending therapy sessions. But the real revelation is who Vanna's therapist was. Charlie, can you please explain? A specialist who worked with other doomed sufferers, including one Sam Bridges. She was your therapist and your partner. Lucy? Neil Vanna's name was on our client list. Right there in black and white. That's crazy. Чакайце-ка, гэта яго жонка? Ага, глядзіце. Карацей, Нілвана прыходзіў у медычны цэнтр, і ён быў на сустрэчах з псіхолагам. Ён, ну, тэрапіст, ну, па сутнасці, псіхолагам. Ну, вось. Яго псіхолагам была жонка Сэма. Давайте працягваць. Per the records, they perished in a void out which claimed an entire city.
The void out on you survived, Sam. Lucy was pregnant at the time. It wasn't mine. The child she was carrying. She straight up told me to my face. I never had any kids. Зараз сходяться. She was just my shrink, helping me to work through my often phobia. That's all she ever was to me. Гэта не яго дзіцёнак быў. У яе... Божухна. Божухна. Гэтыя запісы... Карацей, давайте, ладно, доглядим сам до конца, будем абмяркоўваць. У сама ніколі не было дзіцёнка. Лу, якой... Глядзіце, зараз версія таго, як мы ўспрымаем. Зараз просто сам яшчэ хутчэй ўсё пачнецца, нехта нам штосьці накідваць. А я жадаю пасядзець у цішыні і паабмеркаваць гэта. Сэм у першай частцы ён згубіў жонку у выбухе, ён згубіў жонку, сам апынуўся рэпатрыянтам у тым выбухе, то бок ён помер, усе померлі у горадзе, цэлы горад быў знішчаны, яго жонка, усё, яго жонка, яго дзіцёнак, якога клікалі Лу, ну то бок яна Лу, вось дзяўчынкі, нікога з іх не стала, усіх не стала у выніку. Адзін вярнуўся Сэм. І так, по-моему, так і вызначылася, што ён рэпатрыянт, правильно? Вось ён вярнуўся. І мы лічылі ўсю першую частку, што ён згубіў жонку і дзіцёнка, правильно? І дачку сваю. Але Сэм зараз сам кажа, у яго ніколі не было дзяцей. Гэта не яго дзіцёнак. Яна выношвала не яго дзіцёнка. Гэта нават не жонка яму. Яны былі разам, але гэта самае, ну, як сам кажа, яна была просто для мяне маім псіхолагам, якая дапамагала яму праходзіць скрозь траўму. То бок, па сутнасці, у яго як бы тэхнічна, як бы і жонкі ніякай не было, і у яго быў блізкі чалавек, просто гэта не яго жана, не яго дзіцёнак. Вось. А тэрапеўт, да якога хадзіў вось гэты наёмнік, так, гэта якраз такі яна жа. І магчыма, чыста магчыма, гэта яго дзіцёнак. А ўсе лічылі, што жонка і дзіця Сэма, так. А сам неяк дзіўна рэагаваў на гэта кожны раз. Але я думаў, што гэта з-за таго, што ён проста траўмаваны. Я думаю, што ён траўмаваны, але ён значна больш траўмаваны, чым я думаў. Так, там галоўны заказ у хронабіолага, і яшчэ там жа і дадатковы ёсць заказ. То бок, гэта Лу, хутчэй за ўсё так. О, 2 штучкі. Цудоўна. 2 розных крыптабіёта. Трэба было б паглядзець, што ў мяне ў паведамленнях там адбываецца ў паведамленнях гармідар нейкі. Я даўно туды не заходзіў. Мне не хапае аднаго кавалка дзённіка ў Люсі, а лазіць у вікі, якую я не хацела, каб не заспойлерыць. Ага. А лазіць у вікі, якую я не хацела, каб не заспойлерыць. Я націск не туды паставіў, не зразумеў адразу. Божухна. Як усё складана. Паведамленне паглядзім пасля Долмана. You and Neil Vana have a stronger connection than I realized. There must be some reason why he keeps appearing before you in that mysterious realm. Admittedly, while we've only seen a few pieces of the larger puzzle,
It may lead to discoveries you might Чаму struggle працёк to адбываецца да розума гэтага чэла? I commend you for your courage in facing your past head on thus far. Я не разумею, чаму гэты працёк With адбываецца. utmost sincerity. У іх ніякая, ну, сувязь, акрамя праз яго жонку, ну, я не ведаю, якую ўжо называць, праз Люсі, карацей, не бачу ніякай сувязі больш. The world around you dramatically slows down for a brief period. It's not hard to imagine why that'd be beneficial in the middle of a fight. You'd have a much easier time lining up your shots, and you'd see enemy attacks coming long before they had a chance to hit you. I'm reminded of the difference in the passage of time experienced when we're on the beach. It stands to reason that both phenomena might be caused by microbes from the beach and their effects on our bodies when ingested. Добра, у нас і bullet time з'явіўся, які яшчэ і лором падлумачаны. Так, давайте паглядзім вось паведамленне. Яна заўважыла кенгуру, дзесьці там. Хронабіолог заўважыла дзесьці ў... невядома дзе нават. Так, музычка. Так. Ладно, вельмі дзіўнага усялякага. Яна дала падказку, дзе можа быць месца для гарачага... да гарачай краніцы. Я пашукаю зараз спецыяльна, просто на ўсё заб'ю, пашукаю. Мае скриншотики. Эму, якога мы привезли. Цудоўна. А Брыджыт залівала Люсі, што ў яе кашмары пра бераг, бо Сэм такі асаблівы. Дык не, глядзі, наконт кашмары пра бераг, гэта Думс быў яшчэ у гэтага, у Нілваны таксама ёсць Думс. А яна дакладна ёй пра Сэма залівала, а не пра Ніла. Я зараз это ўсё пролайкаю. Калу мы так і не знялі, дарэчы, з дрэва. Мне просто падаецца, пра Сэма я скрыны чапляла. А там дакладна пра Сэма там напісана? Можа быць, просто з-за таго, што яно вырвана з кантэкста, можа быць там па тыпу твой муж, твой хлопец, вось такія словы. Там дакладна скарыстана слова Сэм? Вось такое у мяне пытанне. Давайте, вы... у душ мы ходили? По-моему, ходили. Давайте яшчэ раз сходим. Ніколі шмат не бывае. Давайте зараз гарячую крыніцу тут зробім. Поблізу. О, зноў працёк гэты. You really don't remember me. Пакуль не халера... Не, што? Гэта было яшчэ больш дзіўна. Woman just now.
therapist, wasn't she? Улу была кроу Сэма. Окей, ладно. Это ни холера не складывается пакуль. Чаму? Можа Сэм просто так, я не ведаю. Быццам бы Сэм просто адмаўляецца ад нейкай сувязі з жонкай, ну, по тыпу з Люсі. Па адчуваннях. На Divinity Original Sin 2 отправляется 500, дякую вялікі. Ну, холера, я нават не ведаю. У мяне пакуль не складваецца нешта. Тым больш, што вось гэты працёк зараз, ён яшчэ больш мяне збівае неяк. Таму што Люсі зусім не добра паставілася да Ніла ва ўспаміне. А ты не памятаеш мяне? І паказвае яму на гэту самую, на руку. А рука на руцэ у яго нар яшчэ вельмі старыя. Тут у нас дзесьці. Не. Слабая. Там наверсе. Все. Обойдем. Мо Сэм прыкрываў Люсі. А чаму у сэнсе прыкрываў? Што, тыпу, каб пра дзіцёнка не даведаліся? Ну, ён просто памагаў ёй. А не магла жонка Сэму схлусіць, каб зрабіць балюча, альбо просто каб дэ-факта парваць з ім. Гэта таксама варыянт. Ну, дык мо Брыджыт таксама не знала праўды і лічыла, што дзіця Сэмова. Такое варыянтаў зараз шмат даволі. Яно пакуль не сыходзіцца. Ну, у нас, мне падаецца, нам не хапае нейкай інфармацыі, але яно не ўсё становіцца на месцы, не ўсё зразумела, разумееце, то бок не штосьці, дзесьці хтосьці камусьці нахлусіў. Пытанне, хто і каму, і што нахлусіў канкрэтна. Таму што варыянты ёсць. Так. Кадзіма даў нахлусіў. Не, ну гэта праўда. Я казаў пра тое, што Кадзіма, ў прынцыпе, любитель, ну, это, падманаваць, скажем так. Вось тут дзесьці. Еее. Адбыўся рэдкон? Не, у Кадзімы, дарэчы, з рэдконамі... Наконт рэдкона, насамрэч, не думаю, што гэта рэдкон. Я думаю, што гэта з самага пачатку задумвалася. Кадзіма такі, ён вельмі датошны з дэталямі. Я думаю, што а сюжэт ён... Шмат метала, так. Ну ладно. Давайте трошки адпачынка. І невялічкай песенкі. Вам гэтага не хапала.
Так, давайте хуткі скок до лаборатории Хартмана. Скажем про то, что мы отчинили новое место. И потом вернемся сюда же. Скок. Это для человека без контекста это такая жесть, что отбывается. А всякое такое есть лоровое тлумачение. Yeah. Thank you, Sam. Не ріг порозмовляти там. Окей. Достава. Ось, воно. Welcome. I just need one moment to review order data. I understand you have excavated a new hot spring. That will be a boon to my research. Allow me to repay the favor with some useful data. Уцяпленне невялічкае часовае. Цудоўна. You're a truly generous soul, Sam. Everything Hartman said and more. I hope this data is to your liking. О, даволі трошки паменшаная батарэйка, дарэчы. Можа быць, яе варта будзе паставіць. Do you have enough materials? Let me make more available to you, just in case. Now displaying your current Porter grade. I'm proud to say I took the extra battery and made it even more compact. It wasn't easy to achieve this without sacrificing capacity, but I wanted to give you something I knew would be of use. If it helps you to bring more people into the fold, it's all worth it. Hartman and I aren't the only ones struggling with 21-minute syndromes, you know. In fact, it seems that more and more people are developing conditions that function on the same Цікаво, cycle. чому гэта 21 хвилина? Most of them are involved in temporal or biological research now. We're scattered all over, but the chiral network has allowed us to share our discoveries with one another. І у чому, що ви знайшли? There's my daughters, for a start. You see, 21-minute syndromes appear to be linked to the rhythms of the Earth itself. З ритмами Землі Those of зв'язано? us who suffer with dooms are especially sensitive to these natural cycles. А що за цикл My такий? daughters have dedicated themselves to the study of temporal and biological phenomena. In fact, you might cross paths with them someday. They're right here in Australia. Є дві дочки. Ну, просто, по-моєму, про двох дочок казала. Або просто її дочки. Ось, у їх є так само синдром 21 хвилини. I hope I can call on you. Є не так само у Австралії. Please, tell our friend I say hello. Order completed. Well done. It's good to get the feet warmed up. Ну, давай. Довго приймає рішення. Now this is living. This is the life. Носом? Можна? Ось, можна. Скок. Скок назад. Ось сюди. Так это звернув увагу, що дзяўчына, якая кенгуру банчыла ў дупе свету, таксама раз 21 пакутуе гэтым сіндрому, яе зрок паляпшаецца. Я не заўважыў, ну, я не прачытаў паведамленне, я просто спрабаваў іх закрыць, ну, тыпу, і ўсё. Як мага хутчэй. Так. Ну, тады гэта тлумачыць. Можна тады і паразмаўляць, можа нешта карыснае скажа.
Забираем свои рэчы отсюда. Кастомізацыя? О, дакладна, вось, упрыгожванне. Справа по тыпу. Пачакайце-ка, гэта упрыгожванне. Я атрымаў сабе паляпшэнне. І вось зараз гэтыя невялічкія штучкі, яны... Гэта невялічкая абарона ад холоду. Давайте яшчэ паплаваем, але з імі ўжо. What's this break? Now this is living. What a wonderful feeling. Так, усё, яны трошки... Эфект мы атрымалі. Мы будзем трошки мець абароны ад холаду некаторы час, пэўна. Я так разумею, не вельмі надоўга, але ўсё ж таки ёсць. Так, і забіраем усё, што тут ёсць сабе. Так, у нас зараз таго, што можна рабіць. Гэта дадатковы квест у дзяўчынкі гэтай хранабіолага. Яна. Вось он тут паблізу. Альбо галоўны квест у яе жа. Давайте я пагляджу, куды вядзе. Я бы, можа, зрабіў дадатковую першую чаргу. Але калі яны разам і прыкладна ў адное месца, я бы, можа, і разам іх і зрабіў. Weapons detected. Be advised that usage is restricted inside facility grounds. Так, зараз заберем квестик. Я, может быть, яшчэ один ПКК у яе раздрукую. Ну ладно, зараз давайте паглядзім, што ўвогуле даюць. Может быть, там груза шмат. Ooh, just the man I've been waiting for. The Metagenomisys main order is prepped and ready for you. We'd like you to capture the timefall-resistant emu I identified and take it to her shelter. You might find the capturing part tricky, but if you're real quiet, you shouldn't have too much trouble getting close. Now, this emu appears to possess certain unique temporal properties. Темпоральне ему. Well, Цудовно. some kind of connection to extinction entities as well. The Metagenomicist might have different insights into its nature given her specialization, though. Personally, I'm hoping this might lead us to a major breakthrough. Also, there's another order I want you to handle when you have a moment. It's related to those strange incidents I mentioned earlier. They might not be occurring right on my doorstep, per se, but they're still very troubling. Ладно, зараз паглядзім просто. Галоўнае, дзе гэта будзе знаходзіцца, і там вырашым ужо. Заказы. Доставы выратаваць эму. Гэта вось туды. Пад заказ гэта вось туды ўніз. Па сутнасці я магу зрабіць усё. Давайте вось абодва заказы возьмем. Адзін з іх дабыць эму, пры гэтым грузу у мяне сабой не будзе. А другие... так. Доказы атакі паляўнічаму на прывідаў даставіць. Ну, давайте, нормально. Мне падаецца, дадзім рады. Доказы атакі. Што гэта? Гэта груз, які быў кінуты портарам, на якога напаў якраз такі... на якога напалі па дарозе на хронабіолага. Было пашкоджана нейкая вельмі моцная зброя, патэнцыяльна пацверджанне існавання вось гэтага безгаловага як яно райдера, таго, хто ездзіць
Так. Ну добре. Гэта тое, што нам патрэбна ў любом выпадку. Кастамізацыя. А ўлезе ў мяне... Наколькі батарэйка гэтая невялічкая? Яна паменшыла памер батарэйкі? Наколькі ён паменшыўся? Каб зразумець. Ну ён як бы... Ну такой ён паменшыўся шчыра. Ну як бы ўжо лепей на 1, на 2, нават на 2 кропкі, але... Гэта не зусім тое, што я чакаў. Ладно. Яздун, вось, так. Пакуль нічога можа не... Вось давайте вось гэта баявое паляпшэнне наступным возьмем, калі набяруся. Астатняе разбяромся. Order accepted. Thank you. О! Это будет зручно. Зараз достава будет супер легкая. Уи. Я думал, у нас тут будет спуск и спуск, але зараз гэтым... не, это нейка бламовая. Занадта шмат зручнага транспорту. Я разумею гэтую скарку. Давайте походим. Трошки. Это, дарэчы, для хронабіолага. Так. Вось там яшчэ нешта. Вось, для паляўнічага на прывідаў ёсць. Таксама забяром. Слухайте, а может быть мы скарыстаемся нашим вазочком? А то у нас неяк пачынае набірацца. З іншага боку, у нас экзашкелет, які нам спрашчае ўсю задачу вельмі трывіяльна робіць. Ну не, я пытаюся нормально дам рады просто з экзашкелетом. Вазочак пакуль не патрэбны. Вазочак просто выкарыстоўвае хіралей для карыстання свайго. Я бы яго пакуль пратрымаў, калі неабходнасці няма. Ну, зараз я сам езду. Ну, добра, што не безгаловы. Але хто толькі далучыўся і не ведае, што ў нас адбываецца, складана тлумачыць, што ў Дэстрэндинге адбываецца. Але мы зараз дастаўляем груз. Я такі, я вам буду базавыя рэчы нейкія тлумачыць, калі вы вось толькі-толькі далучыліся, то для вас будзе ні халера незразумела. Сюжэтна тут такая жесть. Мы ходзім, так. Асноўны геймплей. Па сутнасці мы ходзім і вельмі па-рознаму ходзім. Ходзім уверх, ходзім уніз. Ходим с холодным надворьем, ходим с горячим надворьем. Под дождем, не под дождем. А сюжетно... Божухно, як же складана сюжетно патлумачыць, а? Таму што патрэбны кантэкст усяго, што адбывалася дагэтуль. Але глобальна, мы просто спалучаем Аўстралію. І у Сэма ёсць праблемы. Яму вельмі не пашчасціла ў жыцці. Страдаючы Сэм і Аўстралія, вось такая сітуацыя.
Блін, які ж моцны гэта экзаскелет. Абсалютна незаўважна, насамрэч, колькі я нашу. Гэта ўжо 120 кілаграмаў абсалютна не адчуваюцца. Быццам бы 5 пераношу. Яшчэ кераміку па дарозе забяром. Таму што чаму? Таму што можам. І баланс утрымліваецца добра, і груз вялікі пераносім. Не заносіць нідзе. Ой, зараз першыню. Нас трошкі падзанесло. І гэта на нероўнай мясцовасці і падчас дажджу. Дарэчы, так, гэты... А, вось туды нам патрэбна. Этот смог. Гэта кур'ер, гэта мы. Прям лёгка. Яшчэ і гэта забяром з сабой. Чаму? Да таму што можам. А, мне уже месца Разумееце, я не за вагі зараз гэта зраблю. Я зраблю гэта з-за таго, што у нас месца скончылось. Так, самае цяжкае загружаем туды. Насамрэч не, да, бярем самае вялікае туды загружаем, не самае цяжкае. Так. Не, пачакайце-ка, давайте яго разгрузім. Ты ідзеш. Ага. Ты ідзеш таксама па максимуму. У вазочак. А чаму вазочак першага ўзроўня? Мне падавалася, я другога рабіў. Мне, можа, 2 вазочка зараз вызначыцца, я сабой цягаў увесь гэты час. Ну ладно. Так, на зямлі яшчэ ляжала. Сука. Ну і, в прынцыпе, давайте ўжо ўвесь груз, які мне не патрэбны зараз, я яго ў вазочак адпраўлю. Цудоўна. І на усялякі звяжам гэта, каб не развалілася. Тут, в прынцыпе, дайсці-то было амаль просто 2 крокі. Там яшчэ груз для піца-шефа, давайте забяром. І потым толькі аддадзім груз. Мо попшикать? Да не, мне падаецца нормально, в добрым стане. Я зараз давязу і там ужо вырашым. Блин, там для піянера яшчэ. Ладно, холера з ім. Піянера уже не будем кранаць. Просто пшикать не карысна под дождем. Вельмі зніжаецца эфектыўнасць спрэя. Это варта рабіць толькі тады, калі ўжо выбару няма. А мне падаецца, у мяне нават усё ў парадку з грузам. Даставілі. Доказы нападу і яшчэ шмат хлама рознага.
0 пошкодженняў. Ought to make my research easier. You completed all these orders for me? I really appreciate it. Можа адразу на 2 зоркі? Што? Нават на одну не хопіць? Вы бачылі, я даставіў яму не 1 груз, а 5, і ён ўсё яшчэ нават 1 зорку не зрабіў. So, I finished examining that cargo you brought on over. Now, I know this isn't your fault, but this thing has been absolutely savaged. I highly doubt human or animal involvement. Kinda looks as though it was battered with a large heavy pole, but... And there are also parts that appear to have been melted. Not to mention the unusual tie marks imprinted on the surface. Putting all the pieces together, I reckon this is likely the work of the Headless Rider I've heard rumors about. In all honesty, though, seems like it was set upon by not one, but several riders. Sheer damage is proof enough of that. Yeah, we're looking for multiple villains, I'd say. They won't come out and wreak havoc at just any old time. There's got to be a reason they attack travelers when they do. Mind helping me figure out what that reason is? That way we can set the minds of porters like you at ease. Once we know more about them, I can use that chiral network to enlighten everyone else, too. Indulge my curiosity and I'd be happy for you to hook me up, is what I'm trying to say. If you're keen to do so, then pick up the sub-order I posted. I've included the relevant information in the order... У яго яшчэ адзін дадатковы заказ ёсць для тое, каб даведацца, вось гэты безгаловы яздок, хутчэй за ўсё гэта група нейкіх... Там дакладна ёсць, ну яны ездакі, таму што там шыны бачна, гумы. Засталіся сляды на грузе, але гэта цэлая групоўка, і чаму яны нападаюць невядома, ён не будзе падключацца да сеціва, пакуль не даведаецца, што за яно, і потым падзеліцца з усімі сваёй знаходкай. Вось такая штука. Так што для яго яшчэ адзін дадатковы заказ. Глядзіце, я ўчора вельмі затрымаўся на цэлую гадзіну са стрымом. Ну, у сэнсе, што я гуляў даўжэй, чым патрэбна. Я прапаную, сёння мы скончым трошкі раней. Гэты дадатковы заказ мы зробім для яго і зробім заўтра. А на сёння ўжо будзем скончваць, нягледзячы на тое, што як бы нават раней, чым звычайна. Вось, але я бы ўжо, можа, падскончыў, і лепей проста збалансаваць мне патрэбна будзе папрацаваць трошкі больш сёння. Вось, так што так і зробім. А вас я буду перадаваць далей. Вам я жадаю добрага дня. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Заставайцеся са мною пакуль, таму што калі рэйд будзе, то гэта дадатковыя пункты для вас, калі вы жадаеце імі скарыстацца. Так. Ну ўсё, я бачу. Усе на месцы зараз якраз такі стрыміце. Працягвае Hollow Knight Silksong. Я да яго буду перадаваць, а вам жадаю добрага дня, добра працаваць, калі вы працуеце. Калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. А мы з вами побачымся заўтра і будзем далей выконваць асноўны заказ і разбярэмся, што за групоўка нейкіх ездакоў. I second that.